Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Я такую цікавую гульню придумав. Уявляю себе ельфом, який вийшов на полювання. Як у мене отравлюється? Цудовно! Наватрися мне позаиздростить. Ой, добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привітання Топа. Ты навошта меня пужаешь? А добрый з мене Лео тримався? Добрый. Только можно тебе попросить больше не робить? Усё, я покрудилась и пойду. Яночка, почекай. Ну, пробач, коли ласка, я ж пожартував. Я просто в образі льва. Мне складано знов мішком стати. Вось коли будешь знов Топом, тогда и поговору. Да все. Топа я, Топа. Ой. Не, больше так робить не буду. Обещаю. Яночка, вертайся, коли ласка. Вернулась. Янка, а что это ты у лапах тримаешь? Картину. Картину некага вядомага мастака? Пакуль што не вельмі вядомага. Ну, покажи. Вось. Здається, я бачив такую картину у музеї. Не, Топочка, пакуль што ты не мог яе нідзе бачыць, таму што я напісала яе гадзіну таму. Ничто себе! Ты сама написала? Я? А што такога? Спецыяльна для вясновай выставы. И твоя картина будет висеть у музеі? Так, менавіта там будзе праходзіць выстава малюнкаў. Дарэчы, я запрашаю цябе, Топочка, быць госцем на вернісажы. Гости? Вось яшчэ! Я таксама свою картину на выставу принесу. А у цябе яна ёсць? Пакуль няма, але зараз будзе. О, Топа, ты таксама зробіш карціну? Зроблю. І може не одну, а две, чи нават три. Уся сцяна в музеї буде у моїх картинах. Ух ты, Топочка! Ти тут не ухай, бо перешкоджаєш мені. Мастак повинен на творчую хвалю настроиться. Ну, настройвайся, коли ласка. А ты покуль любуйся своей картиной, потому что у хуткім часе станешь любоваться на мою. Добре, я почакаю. Яночка, ты только не крыўдуй, калі ласка, калі убачыш мае картины, потому что яны будуць вельмі прыгожыя. Чакаю з нецярплівасцю, Топочка. Я ўсіх сябровак паклічу любавацца твоими мастацкімі творамі. Так, и вот... Ай, вось табе! Ой, што гэта? Нічога! Першы блін, як кажуць, комам. А ў мяне першая картина комам атрымалася. Бывае. Малюй далей. Зноў не тое. Топа, ты навошта блінамі кідаешся? Дакладней, карцінамі. Нічога ў галаву не прыходзіць. Пачынаю маляваць, але разумею, што такі сюжэт ужо быў. Топочка, ты не спяшайся, усё атрымаецца. Я ведаю. Янка, гэта ўсё з-за цябе. Топочка, ты ж абяцаў больш не пужаць мяне рыкамі і льва. Само вырвалася. А ты абяцала не перашкаджаць. Янка,
Іди отсюда. Ось яще. Все, іди, кому кажу. Бо зараз увесь альбом перетвориться у такі покамечені папірки. Хто тут сваволіць? Ніхто. Добрый вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ой, вы ўсё бачылі? Раскажыце, калі ласка, хто тут дрэнна сябе паводзіў? Ліля, гэта Топа. Які такі Топа? Вось. Я малюю. А вось ты, Янка, якраз мне перешкаджаєш. Вось яно што. Цікава, цікава. Во-во, я сів малювати. А Яна увесь мой творчий настрой збила. Ось я тобі. Цішэй, цішэй, калі ласка. Так, трэба ратаваць. Правильно, правильно, Леля. Мяне треба хутчэй ратаваць. Картины не пишутся, а до выставы необходимо поспеть. Топачка, але ратаваць трэба не цябе. Як? Не мяне? Леля, хутчэй дапамагай мне. А то я выстава картин будет складацца толькі з аднаго янчынага малюнка. Ліля, сапраўды, у Топы нічагушачкі не атрымліваецца. Ён зараз усю паперу перавядзе. О, А вось гэта трэба спыніць. Я пачула, як дрэвы ў лесе плачуць, і адразу зразумела, што ў вас нешта здарылася. ой, Леля, я ведаю, что ты умеешь размаўляць і з дрэвамі, і з птушкамі. Але з чаго ты ўзяла, што дрэвы плачуць з-за мяне? А ты ўспомні, Топачка, з чаго твой альбом для малявання зроблены. Ну, вядома, з паперы. А цяпер узгадай, з чаго ствараецца папера. А з драўніны. Правильно. Для таго, каб вырасла дрэва, патрэбна каля 60 гадоў. А для стварэння аднаго альбома патрэбна драўніна і бярозы, і клёну, і таполі. Што ж атрымліваецца? Чым больш паперы мы псуем і выкідваем, тым больш мы знішчаем драўніны? Значыць, дрэў! Ой, Менавіта так. Перш чым сесці за малюнак, трэба добра падумаць, які сюжэт хочаш зрабіць на аркушы. Спачатку ствары эскіз простым алоўкам. Калі атрымаецца не так, як ты хацеў, лініі можна сцерці, нешта падправіць. І не трэба адразу камячэць і выкідваць паперу. Тады лес не будзе пакутваць. Наадварот, дрэвы скажуць дзякуй і будуць радаваць усіх зялёнай лістотай. значыць, спачатку мы думаем, што намаляваць. Потым робім эскіз. І толькі пасля гэтага пачынаем расфарбоўваць. Адзін аркуш, адзін малюнак. Здаецца, нічога складанага няма. Але якая карысць лесу? Усё зразумеў. Так, больш раскідвацца паперай не буду. Леля, Яна, прапаную вам зараз паглядзець мультфільм. Так. А я пакуль над карцінай папрацую. Хлопчыкі і дзяўчынкі, давайце глядзець. Ой. Сапсаваныя лісты Топа паабяцаў аднесці ў спецыяльную скрыню. Потым з іх можна будзе стварыць новую паперу. Дарэчы, як вам моя карціна? Цудоўна. Упэўнена, госці выставы звернуць на яе ўвагу. Леля, абавязкова прыходзь заўтра на адкрыццё. З задавальненнем. Дзякуй за запрашэнне. Але зараз, мае маленькія мастакі, час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Добранач, сябры. Чароўных сноў, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі.
свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.